Итак, спадарства, усім добрый вечар альбо дзень. Сёння у нас 21 красавіка, на гадзінніку 19:02. Я вырашаюся паставіць macOS Sonoma праз OpenCore Legacy Patcher на свой iMac. Так, на моем iMac стаіць High Sierra, Intel Core i5, AMD Radeon 6750 на 512 мегабайт відэапамяці. Афіцыйна відэакартка не падтрымлівае Metal і macOS не падтрымліваецца апошнія абнаўленні на гэты Mac. Пагэтуль такі невялічкі эксперымент. Я ўжо загадзя перанёс усе важлівыя файлы сябе на дыск жорсткі. Зараз я адлучу усе прылады, ну як усе, я адлучу гукавую картку, калі ласка, і я адлучу свой жорсткі дыск і падлучу сюды загадзя падрыхтаваную флешку. І зараз будзем рабіць эксперыменты. Не, пачакайце, я падлучу флешку і падлучу яшчэ жорсткі дыск назад, таму што на жорсткім дыску у мяне ёсць macOS. Не macOS, а у мяне ёсць Legacy Patcher. Зараз я яго скапірую. Так, я падлучыў назад свой жорсткі дыск знешні, таму што на ім ляжыць файл OpenCore. Ну, то бок OpenCore Legacy Patcher. Да, так, зараз я зайду в NTFS Tool, каб гэты дыск ініцыялізаваўся. Вось. І зараз я гэты OpenCore Legacy Patcher у сваіх папачках знайду. Пачакайце, мне так не звыкла. Вось. У мяне ёсць папка з софтом на macOS, таму што шмат даводзіцца працаваць з рознымі камп'ютарамі. Так, вось, OpenCore Legacy Patcher. Зараз я перанесу гэта прыкладанне. Вось, і зараз мы пачнем такі невялічкі эксперымент. Я спадзяюся, што ўсё паставіцца. Канешне, на падтрымку праграм новых версій, напрыклад, Final Cut ці іншых, я не, скажем так, не спадзяюся, таму што патрабуецца картка Metal. Мне патрэбна новыя версіі праграм, там, не ведаю, усталяваць, каб браузер не пісаў, што ўсё дрэнна. Xcode паставіць хачу, Logic Pro X. Logic Pro X, мне здаецца, не патрабуе новой версіі macOS. Все, мы скапіравалі, бэкапы усіх файлаў зрабілі. Я адразу достану і сваю TF-карту і адлучу жорсткі дыск. Усё. Цяпер вось у нас ёсць OpenCore Legacy Patcher. Спачатку мы давайте новая версія доступна. Давайте спампуем новую версію OpenCore Legacy Patcher. Я спадзяюся, што яна нам нічога не зламае. Вось. А спачатку я жадаю адфарматыраваць сваю флешку, якую я падлучыў, каб яна нармальна працавала. Вось дыскавая утыліта ёсць. Мы тут бачым Kingston. Вось ён у мяне нічым не заняты. Нажимаю сцярэць. І мы фарматуем в macOS Extended журналіруемый. Можна так і пакінуць назву Kingston. У меня толькі тут одна флешка і стаіць. Усё. Усе праграмы сатруцца, я буду ставіць начыста. То бок усе у мяне праекты ляжаць на жорсткім дыску, усе важлівыя файлы таксама перанёс на жорсткі дыск, пачысціў некаторыя папкі. Вось, ну, зараз будзем ставіць. Я спадзяюся, што ўсё паставіцца. Вось. І галоўнае, каб завялася відэакарта. Вось. Зараз паглядзім, што атрымаецца. Фарматуецца флешка, і там дзесьці паралельна адчыняецца OpenCore. OpenCore амаль спампаваўся. Вось. Чамусьці доўга фарматуецца флешка. Я не ведаю, чаму, насамрэч. Чаму так? Але давайте пачакаем. Флешка сфармаціравалася. Я гэта раблю першыню. Я калісьці ставіў на свой MacBook Pro 10-го году праз Catalina Patcher macOS Catalina, але не спадабалася тое, як яна працуе. Так, патрабуе root пароль, калі ласка. Мы ўвялі. А дзе моя флешка? Вось моя флешка Kingston. Вось. Ну, чакаем, пакуль update complete. Ага, все, цудоўна. Update successful.
нічого не жадаю. Все, давайте зараз будемо спамповувати build and install OpenCore, create macOS installer. Давайте, create macOS installer, download macOS. Давайте спампуємо macOS installer. Зараз я шукаю версії macOS, які ми тут маємо. Sonoma. 13 ГБ, версія 14.4.1. Заходимо на сайт, ось на гэты сайт. MRM Macintosh і шукаємо такий ідентифікатор, тобто 23E224. Шукаємо 23E24. Ось, єсть. Да? Да, 23E. Ну-ка, почекайте. 23E224. 23E224. І гэта на Intel падтрымліваецца. Вось, тому что тут ёсць версіі, якія толькі для M3 Air і для розных MacBookов на ARM працэсарах ад Intel, ад Apple, але у нас цудоўна разумее OpenCore, што нам трэба. Ціснем download і пачалася спамповачка macOS. Як доўга гэта будзе, я не ведаю, но у мяне інтэрнэт хуткі, написано, што засталося 49 хвілін. Ну, пачакаем. Вось 12 гигабайт вагай сам вобраз гэтай macOS. Ну, добра, чакаем. Каб вы потым не пісалі, што мне дрэнны інтэрнэт, вось я знаходжуся ў горадзе Пінску, гэта Беларусь, калі каму не зразумела, да? Тэсцім інтэрнэт павінна быць 100 мегабіт. Ну, амаль 100 мегабіт, ось. І вось з такой хуткасцю у нас спамповваецца macOS. Ну, яшчэ ад сервероў залежыць, пагэтуль да. Я тэсцірую вось на серверы пінскім. Ось так, што з гэтага атрымаецца, я не ведаю, але спадзяюся, што ўсё запрацуе. Увогуле, навошта мне новая версія macOS? Ну, просто жадаецца патыкаць. Вось, грошай на новыя камп'ютары Apple няма. Пачытаўшы розныя чаты і форумы, я зразумеў, што Sonoma з патчерам працуе больш-менш нармальна. Я не спадзяюся на працу новых праграм, зноўку ж кажу, там, якія патрабуюць там метал тэхналогію відэакартцы. Я спадзяюся, каб проста гэта працавала, я працаваў з гукам. Ну і, канешне, розныя плагіны, якія ёсць на секвенсары, VST-шкі і AAAX, да, яны патрабуюць новую версію macOS. А ў мяне яе няма, у мяне High Sierra. Да, про той вось MacBook ужо было відэа, на ім ужо рэальна нічога не зробіш, там ужо просто High Sierra назаўсёды застанецца, таму што нагружаць і той Core 2 Duo не жадаецца, а вось гэты iMac, у якога Intel Core i5, мне здаецца, што нагрузіць можна. Паспрабаваць. Калі не атрымаецца нічога, я павярнуся на High Sierra. Тым более у мяне ўсе праграмы, якія я жадаю паставіць, там плагіны ўсе ёсць і, скажам так, на жорсткім дыске копіі, то бок усяго, што ёсць. Пагэтуль да. Чакаем, пакуль паставіць. Дивіться, што, ну вось, бачыце, ўжо спампавала некаторыя, ўжо вось засталося 33 хвіліны. Хутка ідзе працэс. Ведаеце, чэсна кажучы, я трошкі хвалююся, таму што гэта мой першы вопыт працы з OpenCore Legacy Patcher. Я кажу яшчэ раз, што калісьці я вось на свой MacBook ставіў Catalina, да, MacBook. Я на яго калісьці ставіў Catalina, калісьці, ось, праз Catalina Patcher. Як яна працуе, мне не спадабалася. Пагэтуль я спадзяюся, што на гэтым iMac-у ўсё запрацуе нармальна. Ось, і подцягнецца клавіатура Bluetooth, і мышка, і ўсё астатняе. Ну, калі што, у мяне ёсць беспроводная мыш, якая нават, мабыць, не заражана, ці заражана, зараз паглядзім. Так, я подключыў мышу, але донагл устаўлен, да? А яна мяне разраджана. Пастаўлю на зарадку зараз, таму што ўсё ж такі ёсць меркаванне, што можа нічога не запрацаваць па Bluetooth. Ось, пакуль зараджаецца мыша. Вось моя мыша. Такая запэцканая. Яшчэ клавіатура ёсць. Вось, USB-шная. Калі вось гэта Apple Magic Keyboard не падцягнецца адразу. Ну, павінна падцягнуцца ўсё, гэта ж Apple. Вось, тым часам у нас ужо спампавалася амаль 2,5 гигабайты, хуткасць запампоўкі амаль 7 мегабіт за секунду. Нормально. 70 мегабайт за секунду у нас спампоўваецца. Цудоўна. Ось так. І так, спадарства, macOS спампавалася, ідзе валідацыя macOS інсталлера нейкая.
Вось не разумею, што гэта, але хай будзе так. Спадзяюся, што ўсё будзе нармальна. Дарэчы, падчас запампоўкі iMac разагрэўся да 70 градусаў. Вось. Уключыў свае кулера, пачаў шумець. Ну, таму што спампоўваўся файл, там амаль 13 гігабайт было, да. Зараз пройдзе валідацыю, як я разумею, мне павінны прапанаваць адразу закінуць інсталлер гэты на флешку. Ну, працэс такі просты даволі, але проста для мяне гэта хвалюючы момант тым, што я гэта раблю ўпершыню. То бок я ставіў праз Catalina Patcher, я ставіў проста macOS, якая апошняя на Mac, ці якія падтрымліваюцца з завода, да, гэта вось для мяне нейкі новы вопыт. Вось, потым пасля усталёўкі на дыск патрэбна яшчэ і загрузчык запампаваць опенкоровскі на унутраны SSD-дыск. У мяне SSD-дыск, калі што. І так, валідацыя прайшла, патрабуе root пароль. Калі ласка, вось тебе пароль. Што далей будзе ісці? May take a few minutes. Окей, may take a few minutes. Прымусова запусціў усе колеры, таму што пагляньце на гэтыя тэмпературы. Вось. Прымусова ўсе колеры запусціў, вось, таму што тэмпературы, канешне, лякаюць. Вось. Ну, зараз ён павінен астыць трошкі, да? Хай пашуміць, але лепш хай астыне. Так, што ў нас тут далей? Make take a few minutes. Ну, окей. Ён распаковвае macOS інсталлер. Добра, хай распаковвае. Ухваляем гэту справу, хай распаковвае macOS інсталлер. Вось. Ну, реально, для мяне гэта хвалюючы момант. Вось. Хтосьці, можа, вопытны зараз пасмяецца з мяне, але я Mac-юзер даволі невопытны. Вось. Ну, крочым далей. Да, ён перамяшчае гэту macOS у папку праграмы. Вось. Усталёўка macOS з'явілася у лаунчпадзе. Колькі там у нас вольна на дыске, каб потым не ўперэцца, хаця я буду фарматаваць яго, да? Так. Чаго ты так пачаў тупіць? Капец. Вось пачалася работа з дыскам, і ён пачаў проста люта тупіць. Жесть. А як цяпер зайсці? Об этом... Ага, вось, так. Хранилішча. Ну да, ён распаковвае macOS. Мне на дыск. Блин, трэба ўсё выдаліць з рабочага, з працоўнага стола, каб не займаць яму месца, да? Я забыўся, што ў мяне стаіць вінда 10 на паралелісы, і я жадаю зараз яе выдаліць. А як гэта зрабіць? Настроить, освободить место на дыске, сжать, удалить. Вось, выдалить. Потому что, каб месяца оставить файлы, поместить в корзину. Давай. Поместил в корзину ён гэта ўсё. Чик, очистить корзину. И зараз павінна быць больш месца на дыске. Да. Зараз будзе больш месца, і все будзе нармалёва. 57 градусов. Нормально, полет нормальный. И того, теперь у нас на диске вольно больше, чем, ну, больше будет на гигабайт 20, потому что эта винда 10, и она реально займала место. Ну-ка, да, у нас вольно 46 гигов, як бачите, просто. Ось и все. Треба ще гэта выдалить. Need for Speed тут у нас застался. Давайте его выдалим. Ось, и зараз у нас інсталлер распакуецца ў папку праграмы, і ўсё будзе нармалёва. Фух, ну ўсё, ляцім нармальна, спадары, ляцім нармальна. Пакуль тут ідзе распакоўка, ось, полюбуйцеся на вось гэту прыгажосць. Лента вісела калісьці вось на плінтусе паталочным, але яна ўпала, мне было лянота яе вешаць назад, пагэтуль я вось пакуль так накрусіў яе, ну просто, каб вісела. Яна ідзе тут і вось. Мой антыбяспечны падвучэнне кабелей, антыбяспечнае, да? Все, macOS у нас распакавалась. Уху! Create macOS installer. Так, finish extracting the installer. Would you like to create macOS installer? Yes, я хочу стварыць інсталлер. Так,
Select Local macOS Installer. Чомусь у нас зависло. А, не, нормально, все так. Окей. И мы ставим на Kingston. Да-да-да, Data Trans... Ну, короче, на эту флешку. Да. Пропановывая нам форматнуть и попередживая, что все файлы выдалятся. Yes, тиснем. Все, так, пароль root кіровника, калі ласка. И создается загрузочная флешка с macOS. Нормально идем покуль. Покуль ідзе все по плану. Як і планував я. Ось, Creating macOS Installer. Так, засталося 30 хвилин с плюсом. On slower USB drive. На медленный USB drive. We will notify you when the installer is ready. Мы обвестим вас, коли інсталер буде готовий. Ось, і флешка USB 3.0, но у Mac нема USB 3.0, тут тільки 2.0. Ось, так що да. Покуль польот нормальний, спадари, покуль нормальний, покуль летим. Ну добре, хай стварає, я покуль пойду поп'ю кави, ці що-небудь яшчэ, і будем працаваць далей. Атмосфера моей комнаты и атмосфера на улице. Да, пінское надворье у красавіку. Тупо осень, тупо вось дожджы ідуць, побачце просто вось, побачце вось гэта просто. Вось, побачце вось гэта. Надворье у Пінску, да. Ну, кайф же, кайф, скажите. Кайф. Ладно, я пошел пить каву, хай стварае. Загрузчик на флешку запомповываем, да. Итак, спадарство. На годиннику 20:58. Распаковка завершилася. Successfully created. Install created successfully. Would you like to continue install OpenCore to this disk? Який диск? А, на флешку. Все, поехали. Would you like to install OpenCore now? Install to disk. А який диск? Почекайте, який диск? А, спочатку ми вибираємо флешку. Select disk to install OpenCore. Ось. Спочатку вибираємо флешку. Win on disk. Да, UEFI раздел стварається. Все правильно. Я, мабуть, все так роблю. Почекайте. Ставится OpenCore. Так. Ребут. Ребут. Давай ребут. Ребутаемся. И тримаем клавишу Option. Альбо Alt. Ось, тримаем эту клавишу. Как перезагрузиться у EFI флешку с инсталлятором macOS. Ну давайте. Пожадайте мне поспехов. Так, сейчас пойдет перезагрузка. Ось пошла перезагрузку. Тримаем клавишу ось гэту. Гэта у нас Option альбо Alt. І бачим зараз белый экран. Повинна отчиниться boot меню. Коли у меня клавиатура подцепилась по Bluetooth, я сподіваюся. Да, да, спадари, глядите. Выбираем мы тут EFI boot. Чисну Enter и выбираю Install macOS Sonoma. Так, чорний екран, яблучко бачу. Ось. Зараз іде прогрузка з флешки. Ну, сподіваємося на лепше, спадари, сподіваємося. Так, так, миша. Apple. Ага, миша заработала, спадари. Миша запрацювала, гляньте. Миша запрацювала. Гэта цудоўна. Слухайте, гэта цудоўна. Миша працуе, толькі трошки, да, подлагиває. Працуе, все. Зараз будем форматировать диск. Так, дисковая утилита. Я сподіваюся, что гэта яна. Так, бачим. Новый. Это наш диск. Нажимаем «Стереть». Натискаем, да? Да, «Стереть». Давайте я включу светло, потому что камере не совсем зручно фокусоваться. Так, стираем диск. APFS нам пропонує тут. А что можно еще брать? Зашифрованных. Добре, давайте APFS и назовем его Sonoma. Стереть. Так, где стирание?
SSD диска. Усе пакуль ідзе па плану, ведаеце, спадары, таму што, ну, сур'ёзна, яно амаль гадзіну просто на флешку закидывало 24 гигабайта. Усё, форматирование завершено, зачиняем дисковую утилиту. Теперь натискаем «Установить macOS Sonoma». Давай, спадарыня. Я спадзяюся, што тут будзе беларуская мова, калі не будзе, то будзем карыстацца расійскай, нічога страшнага. Так, працягнуць, продолжить, то бок. Ну, пакуль нормально ідзе. Пакуль ідзем нормально. Ідзем нормально, націснуў продолжить, і яно штосьці падвісла ў мяне. О, зараз будзе жопа, калі я просто нажаў, націснуў продолжить і знёс macOS ужо свою. А, не, нормально все. Условия использования. Принять. Так, что мы тут бачим? Sonoma всего и эту. Ну, конечно, на диск Sonoma. Продолжить тиснем. Все, пайшла усталёўка. Вось так все хутка. Засталося 25 хвілін. Ну что ж, пачакаем мы 25 хвілін. Гэта iMac 11-го году, 21,5 дюйм. Вось, трошки пачаў шумець, ну, понятная справа. Ідзе усталёўка вось з гэтай флешки, на якой зараз загрузчик. Як я читаю інструкцію, то я разумею, що потім треба гэты загрузчик переусталяваць з флешки на диск. Ось, ну, пакуль все ідзе по плану. Ось, для аватарки будзе відос, да? Ось такі, для аватарки будзе відарыс, да? А ось, цудоўна. Короче, далей. На гадзінніку 21:03. Уключуся, калі усталёўка завершыцца. Поехали. Так, спадарства, iMac пайшоў перазагрузку, пакуль нічога не трымаю, ні клавіш, нічога. Пакуль не разумею, што з гэтага будзе. Так, вы гляньце, install macOS, macOS Sonoma. А я не ведаю, што мне выбраць, глядзіце. Мяне з'ехала разрашэнне экрану, macOS Sonoma, відаць, да? Так, спадарства, нас перакінула ў дыскавую утилиту. Штосьці я не зразумеў, і, походу, мышка яшчэ адвалілася. А, не, мышка працуе. Пачакайце. Нас перакінула ў усталёўку macOS. Пачакайце. Давайте я перайду зноўку ў дыскавую утилиту, пагляджу. Да, яно загрузіла на дыск macOS. А як цяпер? Так, выключить. Давай выключым себе. Выключить. Выключаецца? Не, ни хрена, гляньте. Пужае мяне гэта штосьці. Так, выключылась. Теперь давайте націснем кнопочку і націснем сюды. Будем праз boot-меню зараз загружацца. Так, чую гук. Чую конг, як гэта называюць, да? Зараз будем разбирацца, што да як. Alt, яна же Option. Так. UEFI boot. Пачакайце, UEFI boot, напрыклад. Праз флешку загружуся. macOS installer, install macOS. Ага, можна назад выйсці. Нельга, твою мать. Пачакайце, давайте в macOS installer зайдем. Здаецца мне, што яна павінна так называцца. Просто я пакуль не разумею, што да як працуе. Ну, я далі, працягваем жыць. Чамусьці камера не фокусуе? Эй, ты што? І тут шрифт. Ну, вось, чакаем. Так, мы зноў перазагрузіліся. Што я бачу? Яркасць экрану чамусьці нізкая. Цікава, ці магу ли я рэгулировать гэтую яркасць з клавіатуры? Пакуль не. Так, ну, выбор языка выйшаў. Ці працуе мышка? Давайте проверим. Ага. Мышка не працуе. Угу. Просто все. Лягла моя мышка. Ну, зараз мы достанем USB мышку. macOS содержит интегрированную функцию чтения экрана. Ой, закрыйся. И покуль не уключилися кулеры. Не охлаждаюсь ничего. Если вы хотите узнать, как пользоваться VoiceOver для настройки компьютера, ну, карацей кажучы, зараз будем наладжваць компьютер. Берем вось гэту мышку, якая подлучена по USB, павінна зараз заработать по донгу. Так, давайте мы паспрабуем. Паспрабуем. І што, ён не бачыць ніякіх драйвераў на мыш, ці што? Эй, пачварка. Давайте мы... Почакайте, я не разумею, что?
Серьезно? Я без мышки сегодня, что? Эй! Капец. Ну, почекайте, зараз буду разбираться. Так. Ну, ён бачить USB, этот, клавіатуру на ўзроўні біуса. Ось, але чамусьці праз UEFI загрузчык OpenCore ён не бачыць. Зараз будем яшчэ раз спрабаваць. Да. Ось у нас ёсць загрузчык на флешцы. Ціскаю Enter, націснуў Enter і сюды. Давай, ты павінен убачыць і мышку, і клавіатуру. Мышка міргае. Ось зараз мышка міргае чамусьці. Шукае Bluetooth iMac. Ведаеце, а гэта? Блин, ну серьезно, что за гумно? Ось, мышка міргае. Вы серьезно зараз? Эй, Apple. Мяне падвучен донгл, там вось. Зараз можа просто праз USB хаб не працуе. Так, вось з'явіўся курсор, але мышка не бачыць. Ну, iMac не бачыць мыш. Курсор з'явіўся, ужо поспех. Клавіатура працуе? Клавіатура не працуе. Давайте мышку уключым зноў. Мышка заработала, спадарства. А вось Bluetooth чамусьці не працуе, да? Bluetooth, ни клавиатура, ни мышь не працуе. Закройся, Сиры. Все, давайте будем наладжваць с мышкой уже, вось гэтай. Яна працуе, аллилуйя. Хоть штосьці працуе. Так, тут пайшоў выбор Wi-Fi сетки, а можно не выбирать, потому что клавиатура ж не бачится, да? Давайте. Локальная сеть, мой компьютер не подключен к интернету. Давайте это выберем, покуль, да? Ваш iMac не подключен к интернету. Для работы некоторых служб требуется подключение интернету. Продолжить. Давай потом протягнем мы интернет подвучать. Потому что я не могу ввести пароль. У меня есть, конечно, клавиатура USB-шная, але подвучать мне не ожидается. Данные и конфиденциальность. Протягиваем. Ассистент интеграции. Каким образом вы хотите с ПК код установки Windows, компьютера Mac, резервной копии iTunes или загрузочной? Не сейчас. Вот тут какие налады тяжкие, божечки. Что это? Положение и условия. Принимаю. Принять. Так, кто будет користатися компьютером? Ось тут цікаво. Тут есть функция экранной клавиатуры. Проговаривание текста. Замены, заменить текст, показать панели. Тут есть экранная клавиатура, не? Другие источники ввода. Удалить. Так. А тут и нема экранной клавиатуры. Жесть. Просто. Зараз будем доставать USB-шную клаву. Просто жах. Нездарма у меня заховалася клавіатура ось такая ад ноутбуку яшчэ на вінзе, да? Таму што я разумею цудоўна, як гэтыя тэхналогіі макаўскія усе просто працуюць выдатна, да? Зараз падвучым, пачакайце. Зараз падвучым USB хаб. Павінен распазнаць клавіатуру. Так. Ну-ка. О! Цудоўна, я з клавіатурай сёння, спадарства, да? Так, теперь треба змянить мову. Так, покуль мышку отложим маковскую. Так, где моя мышка? Ось, ось як это все выглядает зараз, да? Так. Русская. А, боже, як так, белорусская АБЦ. Так, полное имя. Ну, давайте. Полное имя. Почекайте. Янка. А, ось, уписалася. Да, клавиатура подтягнулася. Да, налады моего маку. Клавиатура, мышка. Ось згадзіліся мне гэтыя девайсы. Я их не продавал. Я ведал, что калісьці такі момант наступіць, што вось гэта пачвара і вось гэта пачвара не запрацуюць, тому што гэта macOS, гэта iMac. Тут, ну, працуе сёння, не працуе заўтра. Ладно. Так, у нас штосьці падвісла. Нейкае создание учетной записи ідзе стварэння.
Ну да, такий тепленький iMac, такий гарячоватий, я б навіть сказав, гарячоватий. Гарячоватый. Ну что, ты будешь ствараць учетную запись ці не, уліковы запіс? Ты мяне пусціш у сістэму ці не? Ну, блин, гэта прикольно, у тебя вось. О, так, што я вам прапаную? Уключыць геапазіцыю. Не жадаю. Уключыць геапазіцыю, не использовать, да. Дзе я знаходжуся? Цікава. Купертина, ага, Купертина. Выбрать часовой пояс от текущей... Ну, давайте, от текущего положения. Давай. Включить службу геолокации. Ну-ка, что ты мне выберешь? Тихоокеанское летнее время. А определить геолокацию невозможно. Ладно, пофиг. На геолокацию, аналитику я не жадаю, каб Apple збірала аналітику з гэтага камп'ютару. Экранное время. Давай настроить позже. Siri, ну пакуль побудь мне. Русский, добра, давай, русский. Голос. Приветствую. Приветствую. Я Сири. Добра, Выберите голос, будзе которым я будзе буду вось говорить такая. с вами. Его можно Не изменить позже в сейчас. системных настройках. Давай, добра, ты Siri. Так, я жадаю адразу, пакуль белый пакінем тэму, потым будзем наладжваць усё. Цёмную, светлую, там, ці што. Пакуль у нас няма драйвероў нават, ні на графіку, ні на што. Так, мяне пусцілі ў macOS. Да ты шо? Йоу, мэн. Гадэн, спадарства, мяне пусцілі ў macOS. Разблакуем кампуктер. Да вы што? Ох, парасіце. О, OpenCore одразу прапановує. OpenCore Legacy Patcher has detected that you are booting OpenCore from USB external. Так, давай. Усталёвай на жорсткі диск OpenCore. Finish it, install to disk. Давай, install to disk. Зараз OpenCore поставить у нас усё сюди. Так, select disk to install OpenCore. Так, Kingston SATA. Вось гэты. На UEFI раздел. Да, все ставится OpenCore. Уводим root права. Блин, ну гэта прикольно выглядае. Так выглядае сучасненько. Launchpad поменяли, я бачу. Да, змянили Launchpad. О, мы зможем винду накатить, мне здаецца, да? Ассистент Bootcamp. Ё-моё. Ну, будем проверять гэта ўсё, конечно. App Store ёсць. Так, что Reboot, давай. Reboot, калі ласка. Запрацуй. Зараз будем з Bluetooth пытанне вырашаць. Што будзе з Bluetooth? Так, пайшоў у Reboot. Нічога не чапаю. Просто нічога не чапаю. Пайшоў у перезагрузку. Так, белый экран. Чуем конг. Калі ласачка, спадар, натискаем, адразу выбіраецца ўжо Sonoma і сам пайшоў у загрузку. То бок, ну, вось, я нічога не натискаў. Клавіатура ініцыялізуецца. А ось, калі ласка, ініцыялізировалася. Так, ну што я могу сказаць? Зараз будем правяраць Bluetooth на мышке і на клавіатуры, каб усё працавала. І трэба яшчэ драйвера накаціць зараз праз этот вось. Праз гэты вось, как яго называюць, OpenCore. Ну, на гадзінніку зараз 22:07. Так, правяраем мышку блютузную. Мышка пакуль не працуе. Ладно, уводзім пароль. Увели пароль мы. Увели мы пароль. У нас зараз неделя. 21 красавіка. Нормально. Так, шэры экран бачу. Гэта нормально мне. Ой, як графіка лагае, як все лагае. Ой-ой-ой, як бачыце. Так, OpenCore has detected that you are booting OpenCore from USB or external drive. Так я уже усталёвал OpenCore сюды. Что такое? Install to disk. Ну, я уже усталёвал. Что не так? Install OpenCore. Ну, я сюды ставил на диск. Диск 0. Хоп. На диск 0 я ставил, да. На диск 0 я ставил. У чым справа, гей? Ну, зараз яшчэ раз поставім. Да, спадзяемся. Reboot, пакуль не трэба нам reboot. Пакуль ignore. Усё, поставил. Return to main menu. Так, теперь поглядим, давайте, что у нас об этом Mac пишут. Об этом Mac.
AMD Radeon 22 ГБ, Sonoma 2,6 ГГц. Ну, покуль нормуль усё. Так. Build and install OpenCore, post-install boot, support, settings, давайте покуль зайдем сюди. OpenCore Boot Picker, OpenCore Welting, NVMe Booting, Verbose, Kext. Я тут навіть нічого не розумію. Почекайте. Extra Advanced Security, SMBIOS можна наладити одразу. Так, Apple LC Audio, NVRAM, 3D Parity NVMe, 3D Parity SATA PM, Disable CPU. Так, почекайте. Як отсюль вийти тепер? Ага. Коли у нас не включено, нічого нормально не працює. Як назад? Back. Install Bootcamp. Install to disk. На диск 0. Так, диск 0. Вводим пароль. І зараз я відлучу флешку, поглядим. Він з флешки грузиться. Без флешки загружать. Так, все. Давайте відлучаємо флешку. Опа. Він повинен зараз без яє загрузитися. Зараз поглядим одразу, да? Давайте натисну я Reboot. Перезагрузить. Давай. Перезагрузи нам без флешки. Яшчэ трэба будзе пост-інстал прымяніць патч. Типа пасля усталявачны патч наладзіць вось гэта ўсё. Так, клавіатура ініцыялізуецца. Флешка вось, якая з macOS вынута ляжыць. Вось яна. Вынутая ляжыць. Калі ласка, глядзім, што ў нас атрымоўваецца. Нічога не ціскаю, да? Штосьці не то зрабіў. А не, вось. Нічога не чапаю. Бачым гэты дыск. І пайшоў грузіцца. Ну, да, ён даўгавата гэта рабіў, но гэта можна адвучыць, я чытаў. Гэта можна адвучыць, каб не выбіраць кожны раз новы дыск для загрузкі, да. Гэта можна адвучыць. Ну, зараз паглядзім, як у нас загрузілася ці не. І будзем рабіць яшчэ пост-інстал увогуле, да, каб працавала там клавіатура і ўсё астатняе. Так, мышка гэта пакуль не працуе, да, я разумею так. Уводзім пароль. Колькі, справу робім, що капець просто. Так, уводим пароль. Угу. Цікава, мишка Apple-овська працює? Ні, не працює. Так, що нам пише тут? Добавлены фоновые объекты. Хорошо, еще покуль яшчэ графіка лагає. Зараз будем з гэтым разбирацца. Так, бачым OpenCore Legacy Patcher. У яго заходзім, зараз будем рабіць пост-інстал. Так, post-install. Fating patchers for install. Root volume last patched. All applications patched already installed. Start root patcher. Ага, ну все, усталювало, да, так здається. Ага, это что? Так, хорошо. Як тепер наладить Bluetooth, системные налады. Як тепер... Так, темная тема працує? Темная тема не спрацавала на меню зверху. Угу. Ну, треба яшчэ разобрацца будзе. Ладно, зараз будем разбирацца з усім гэтым. Так, спадарства, падвучыў я клавіатуру, падвучыў я мышу. Вось, зараз паглядзім, як яно запрацуе. Прымяніў там патч Beta Blur для тых відэакарт, якія не падтрымліваюць Metal. Зараз паглядзім, ён зараз сам абірае дыск гэты праз 5 секунд, мне здаецца, да? Да? Давай, грузись. Грузись з яго, эй. Гей, ці трэба яму Enter націснуць? Не разумею. Пачакайце, падвіс чамусьці. Гей! Капец. Падвіс. Супер. По блютузу мышку, клавіатуру падвучыў. Вось, яны павінны зараз працаваць. Зараз паглядзім, як яно працуе, а? Скотынякі. Ну, сур'ёзна, гэта...
Так, клавіатура. О, удакладнілася Apple'овская клавіатура. Што гэта было? А, гэта я націснуў на клавішы гэтай клавіатуры на тую клавіатуру. Так. Ну, пакуль у нас нядзеля, да? Пакуль у нас нармальная, 12 дня. Так, што мы бачым? Зараз я беру мышку Apple в руки. Apple мышка працуе. Цудоўна. Так. І давайте зменім тэму на цёмную. Але статус-бар не стаў цёмным чамусьці. Ладно, пакуль будзем так працаваць. Ідзем у Bootcamp, ой, у гэту штучку. Settings, давайте тут палазім. Зараз будзем шукаць, як наладзіць, каб ён у boot нармальна ішоў. І так, спадарства, што я магу сказаць? У прынцыпе, усё працуе. Зараз спамповваем праграмкі. Трошкі адчуваецца такое, ведаеце, жылейнасць нейкая, але пакуль мяне задавальняе. 53 градуса. Вось, усё пад себе падналадзіў. Канешне, из-за таго, што відэакартка не метал, вось такія ў нас бываюць графічныя багі, калі ціскаеш на пункты меню, яны спачатку чырвоныя. Але усё працуе. Вось, як бачыце, тыц, Sonoma. Вось так. Прикольна? Прикольна. Ціснем падабайкі, гэта было прикольна. Зараз паспрабую паставіць апошнюю версію Final Cut, но я разумею, што яна можа не запрацаваць пагэтуль. Калі не запрацуе, то паставлю тую, якой карыстаўся, і ўсё будзе good. There good. Дзякуй вялікі за прагляд. Гэта быў Янка і iMac 11-го году на macOS Sonoma. Буду карыстацца вось далей. Толькі так. Адключыў абнаўленне, каб потым нічога не гэта. Ну, пакуль усё падабаецца, бачыце, вось, хоп, пакуль усё мне падабаецца. Всё, на выбачэнне ўсім, на гадзінніку колькі? На гадзінніку, ай-яй-яй, на гадзінніку не бачна ўжо нічога. На гадзінніку 23:08. Вось такія справы. Да выбачэння, да сустрэчаў у новых відэа.